Успамінала суседка Марына, як вайной развіталася з сынам. Нібы учора ён глянуў у вочы: «Не хвалюйся, вярнуся аднойчы». Ён стаяў на бацькоўскім парозе, ён ішоў па знаёмай дарозе. «Я вярнуся!» Сынок азірнуўся. «Я вярнуся!» А сам не вярнуўся. З таго часу ў старэнькім куфэрку год, который жаўцее паперка. Год, который вячэрай і ранкам б'е Марына паклон фотакарткам. «Выбачай, зажылася, сыночак. Смерць узяць мяне, мабыць, не хоча. Жыць у хаце пустой ці што дзела? Я, сыночак, зусім пастарэла». З таго часу праклёны матуля шле чужынцу, што выкаваў кулю, каб навекі далёка ад дома стаў Марынін сынок невядомым. Колькі вас, землякоў невядомых, не вярнулася з бітваў дадому. Гей, вятры маладога Палесся, данясіце ім родную песню, праспявайце, як маці бывала над калыскай пяшчотнай спявала. Разам з песняй нясіце праклёны тым, хто марыць пра новыя войны. Вось і ўсё пра суседку Марыну, што навек развіталася з сынам. Толькі трэба дадаць, што суседзі ходзяць часам Марыну адведаць, бо магілка ўсёй вёсцы знаёма. Тут яна недалёка ад дома.